новыя гатункі ільну і новая прадукцыя. Льнаводчая галіна рэгіёна выходзіць на новы ўзровень развіцця. У Віцебску рабочага засыпала пяском, з траўмамі ён дастаўлены ў бальніцу. Таматная каралева. Жыхарка Бешанковічаў вырасціла каля 400 гатункаў памідораў. Ураджай нават экспануецца ў мясцовай бібліятэцы. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Аграрыі Віцебскай вобласці ўбралі амаль 60% плошчаў збожжавых і зернебабовых культур. Вага каравая прыдзвіння ўпэўнена набліжаецца да 500 000 тонн і складае 472 тысячы. Сярэдняя ўраджайнасць 26,8 цэнтнераў з гектара. На фінішную прамую выходзяць камбайнеры Глыбоцкага, Пастаўскага, Бешанковіцкага раёнаў. Самы багаты ўраджай на палях Аршанскага, Полацкага і Верхнядзвінскага раёнаў, дзе на круг збіраюць да 34 цэнтнераў. Вучоныя Інстытута льна Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі за апошнія 10 гадоў вывелі больш за 20 гатункаў раслін. Гонарам селекцыянераў лічыцца лён пад назвай грант. Нашы кліматычныя ўмовы, якія атрымалі статус экстрэмальных, гэтаму гатунку прыйшліся дарэчы. Увогуле, калі гаварыць пра льнаводчую галіну Віцебшчыны, то апошнім часам яна перажывае глобальныя змены. Чаго каштуе толькі мадэрнізацыя другой фабрыкі Аршанскага льнокамбіната, якая дазволіла выйсці на новы ўзровень вытворчасці. Рэпартаж Віктора Праліча. Дырэктар Інстытута льна Нацыянальнай акадэміі навук Іван Гулуб гатовы гадзінамі расказваць пра апошнія дасягненні ў насенневодстве. Селекцыйная установа займаецца распрацоўкай гатункаў і тэхналогій у льнаводчай галіне. Нягледзячы на тое, што культура для Беларусі не новая, клопатаў з ёй хапае. Каб вырасціць якасны лён, трэба не парушыць складаны працэс з 39 аперацый, пачынаючы ад выбару поля. Дарэчы, хутка ў гэтым селекцыянерам дапамогуць лічбавыя тэхналогіі. Запланированы поля, вот, например, на 2019 год. И выдали уже в районах все. Мы нажали кнопку, а не, ребята, вот это не подходит, а не подходит. Вот такие должны быть поля. Мы запланировали такие все обороты, а вы даете другие. Это первое. А второе, и нам каждое поле покажет, что оно собой представляет. Но пригодно это поле или нет, будет на им лен расти или не будет. Селекцыянеры працуюць над новымі гатункамі не адзін год. Зараз асаблівая ўвага вучоных да гранда. Гатунак здаецца мара льнавода. У ім спецыялісты ўвасобілі ўсё тое лепшае, над чым раней гадамі ламалі галаву. На данном этапе проведена большая работа и созданы, созданы сорта, которые не уступают зарубежным в плане вот этого фактора полигания. То есть наши сорта, вот как здесь у нас сорт Грант, он весьма устойчив к полиганию, что способствует хорошей уборке и созданию хорошего урожая. А гэта прамежкавы этап паміж вырошчваннем льна і гатовай прадукцыяй. Мадэрнізіраваная фабрыка нумар 2 Аршанскага льнокамбіната. Загружанасць прадпрыемства 8000 тонн ільна за год. Сучаснае аснашчэнне дазволіла не толькі скараціць тэрмін вытворчасці заказаў, але і павысіць іх якасць. По соотношению цена-качество очень сильно мы существенно подвинулись. И плюс к тому, что покупатели, которые хотят видеть не просто производителя, а производителя мирового рынка, мирового уровня, в нас это увидели. Ацэньваць работу Аршанскага льнокамбіната можна па геаграфіі паставак і супрацоўніцтве з амаль 40 краінамі свету. Аб тым, што беларускае золата, лён, запатрабаваны, кажа і тое, што прадукцыя з паметкай «Зроблена ў Беларусе» выкарыстоўваецца сусветнымі вытворцамі, такімі як Зара і Хьюго Босс. Віктор Праліч, Марына Рамановская, Михаил Хрыстафораў. Навіны, Аршанскі раён. Гарачая пара зараз і ў віцебскіх фермераў. У рэгіёне каля 300 такіх гаспадарак. Адны займаюцца вырошчваннем збожжавых агародніны, другія робяць стаўку на жывёлагадоўлю, развядзенне коней. Менавіта гэтая справа прывабіла фермера Сергея Лагуна з Верхнядзвінскага раёна і стала падставай для адкрыцця новых накірункаў і далейшага развіцця гаспадаркі. Нашы карэспандэнты раскажуць падрабязней. Почему приезжают? Потому что здесь вот садимся и просто поехали куда хочется.
Сергей Лагун упэўнены, жнівень – выдатная пара для конных прагулак. Пейзаж натхняе на падарожжа па маляўнічых мясцінах Верхнядзвінскага района. Хаця самому, расказвае кіраўнік фермерскай гаспадаркі, летам адпачываць няма калі. Коні патрабуюць шмат увагі, але пры гэтым дораць вялікую радасць. Хотела себе лошадь одну. Получилось, что их несколько сразу появилось. Когда вот особенно встречаешь рассвет или закат, солнышко садится, ты на лошади едешь. Это незабываемое впечатление. Сергей Лагун пачынаў весці гаспадарку разам з бацькам, вырошчвалі гародніну. Зараз плошча фермерскіх зямель больш за 100 гектараў, ёсць і асабісты падворак. Кажа, рацыянальна імкнецца выкарыстоўваць кожны метр зямлі. Ёсць свой парк сельгастэхнікі. Паралельна з палявымі работамі фермер паспявае займацца і добраўпарадкаваннем. Я здесь родился, и мне хочется, чтобы здесь было хорошо. Каждый человек, если бы там, где жил, что-то делал хорошее, это было бы, наверное, замечательно. Дзень фермера пачынаецца з першымі пеўнямі і адразу за работу. Яшчэ адзін перспектыўны накірунак – жывёлагадоўля. На камеру ахвотна пазіруюць каровы і быкі, у гаспадарцы іх некалькі дзясяткаў. Нядаўна Сергей Лагун стаў займацца і авечкагадоўляй. Пачынаў з 4 галоў, зараз іх больш за 100. Фермер заўважае, развесці такую гаспадарку не змог, каб не дзяржаўная падтрымка. Есть поддержка по оформлению земельного участка, по электрификации, как молочное, так и мясное. С удовольствием принимают наши перерабатывающие предприятия. Это достаточно прибыльное и хорошее дело. Колькі часу патрабуецца, каб верхам на коне аб'ехаць свае ўладанні, фермер не лічыў, плануе развіваць сваю справу і далей. Мары Сергей Лагун і аб аграсядзібе, у якой госці змогуць адпачыць ад гарадской мітусні і падчас коннай прагулкі ўбачыць усю прыгажосць яго малой радзімы. Віктор Праліч, Марина Романовская і Михаил Хрыстафораў. Навіны, Верхнядзвінскі раён. Працягваем выпуск. Надзвычайнае здарэнне на будаўнічай пляцоўцы. Сёння днём каля паловы першай гадзіны на праспекце Фрунзе ў Віцебску рабочы праваліўся ў траншею, яго засыпала пяском. Каля інтэрната Віцебскага дзяржуніверсітэта будаўнічая брыгада з 6 чалавек працуе каля тыдня. Праводзяць планавыя работы па замене водаправодных труб. Глыбіня траншею, у якую праваліўся рабочы, каля 2 метраў. На месца здарэння аператыўна прыбылі ратаўнікі. На момант прыезду нашай здымачнай групы яны паспелі дастаць мужчыну з траншеі і перадаць яго брыгадзе хуткай медыцынскай дапамогі. Рабочы атрымаў траўмы. Кіраўніцтва будаўнічай арганізацыі прысутнічала на месцы здарэння і не адмовілася даць каментарый журналістам. При производстве работ произошло сверху грунта и присыпало одного из рабочих. Он поправлял укладку трубы. Кто вызывал спасателей, как быстро приехали? Мастер, который осуществлял работы, вызвал скорую помощь и спасателей. Службы скорой помощи и спасатели сработали оперативно. Прибыли это быстро и оказали всяческую помощь в решении данной проблемы. Известно уже предварительно, какие травмы получил рабочий? Ушибы и перелом. Это предварительно. Более четкая информация будет после обследования областной больницы. Зараз 44-гадовы рабочы знаходзіцца ў Віцебскай абласной клінічнай бальніцы. Вядома, што ў будаўніцтве мужчына працуе шмат гадоў. У дадзенай арганізацыі ўсяго паўгода. Пасля надзвычайнага здарэння кіраўніцтва збіраецца правесці з усімі супрацоўнікамі дадатковы інструктаж па тэхніцы бяспекі і ўзмацніць кантроль за аховай працы. Супрацоўнікі МНС выратавалі з бетоннага калодзежа на прыватным падворку ў Віцебску бацьку з сынам. Увечары 60-гадовы гаспадар праводзіў гідраізаляцыю бітумнай мастыкай новага каналізацыйнага калодзежа. Надыхаўшыся парамі, ён страціў прытомнасць. На дапамогу бацьку спусціўся 37-гадовы сын. Яму таксама стала дрэнна, і падняцца з калодзежа ён не змог. Родныя патэлефанавалі ратаўнікам. З дапамогай спецыяльнага абсталявання супрацоўнікі МНС паднялі мужчын на паверхню. Абодва дастаўленыя ў таксікалагічнае аддзяленне бальніцы. Іх стан медыкі ацэньваюць як сярэдняй цяжкасці. За 7 месяцаў бягучага года ў Віцебскай вобласці ад знешніх прычын загінулі больш за 200 чалавек. Шляхі вырашэння гэтай праблемы абмяркоўвалі на сумеснай калегіі абласнога ўпраўлення МНС з кіраўнікамі і прадстаўнікамі абласных ведомстваў. Совместные группы прокуратуры, МЧС, отдела внутренних дел ездят по территории нашей области, проверяют это всю работу субъектов профилактики, но, к сожалению,
Я вам просто скажу, просто-напросто обыкновенное наплевательское отношение к исполнению своих обязанностей. Все. Но это как точка зрения прокурора. Может быть. Мы еще придем к такому выводу, что какие-то новые формы мы изобретем. Фактор и количественным, и качественным показателей гибели людей снизился. То есть это не только от пожаров, это в общем количестве. Поэтому мы взаимодействуем, мы, наверное, подошли к тому Рубикону, рубежу, как вы правильно сказали, где надо еще больше объединиться и совместными усилиями дальше двигаться вперед, чтобы защитить благосостояние, жизнь наших людей. На думку удзельнікаў сумеснага пасяджэння, трэба больш цесна супрацоўнічаць усім дзяржаўным структурам ад сацыяльнай сферы да мясцовай улады і актыўней далучаць да работы грамадскія арганізацыі. Да іншых тэм. Таматная каралева, бібліятэкар з Бешанковічаў на прысядзібным участку вырошчвае больш за 400 гатункаў памідораў. Экзоты, гіганты, паласацікі, бікалоры і чэры. Плады свайго захаплення калекцыянер штогод дэманструе на выставе пад назвай «Парад таматаў» і заражае калег па рабоце агародніцкім хобі. Наша здымачная група пабывала на таматнай плантацыі і пачаставалася рэдкімі гатункамі памідораў. Это оранжевая клубника. Называется сорт. Вот такой красавец. На 15 сотках Надзеі Івановны Куц большую частку займаюць памідоры. Экзатычныя віды растуць у цяпліцах, менш капрызныя ў адкрытым грунце. І нават на клумбах каля самага дома побач з кветкамі таксама таматы. Іх вырошчваннем гаспадыня захапілася гадоў 5 таму. Проста натыкнулася ў часопісе на артыкул з прыгожымі фотаздымкамі рэдкіх відаў. І азарт узяў сваё. Увидела вот эти сорта, я думаю, нет, эти сорта не для нас, не для Белоруссии, потому что таких у нас нет сортов, они у нас не растут. Ну, думаю, посмотрю я хотя бы об этих сортах что-то в интернете. Я заказала тогда сразу в первый раз, наверное, 100 сортов помидор. Чем-то ж надо заниматься, что-то какое-то увлечение все время надо иметь, да, веселее жить. Падкарміць, паліць, зберагчы ад хваробаў. Асаблівай увагі патрабуюць рэдкія віды таматаў. Яны і пладоў даюць нямнога, затое гіганты могуць парадаваць масай. В этом сезоне было 2 сорта с очень крупными помидорами, гигантами. Это Big Boy, килограмм 40 грамм, и сорт Медвежий коготь, килограмм 50 грамм. Вот это был мой рекорд этого года. Запомніць, дзе расце той ці іншы гатунак, складана нават для гаспадыні таматнай плантацыі. Таму на раслінах біркі з назвамі і краінай паходжання. Гэта адзін з самых рэдкіх гатункаў у калекцыі. Называецца ён ружовы сібірскі тыгр, выведзены ў Злучаных Штатах Амерыкі. Вырастае, як можна ўбачыць, двухколеравым. А гэта яшчэ адзін унікальны гатунак, называецца бураціна. Сваю назву атрымаў, напэўна, за доўгі востры нос. Яго радзіма Расія. Памідоры бываюць белыя, салодкія, як садавіна, і дробныя, як вінаград. Па смаку зусім не падобныя на звычайны тамат. Ну, я думаю, что вот этот вот самый сладкий, вот оранжевый. Вот попробуйте. Должен быть сладкий. Очень сладкий, очень совсем сладкий. необычный вкус. Необычный вкус, да. Это вот персики и крем. На продаж, на закаткі і ў салаты. Летась Надзея Івановна сабрала больш за 700 кілаграмаў памідораў. Сёлета разлічвае на не менш багаты ўраджай. Частка яго штогод становіцца экспанатамі выставы. У раённай бібліятэцы, дзе працуе калекцыянер таматаў, чытальная зала пераўтварылася ў выставачную. За дзень каля сотні наведвальнікаў. Калегі такое захапленне не толькі падтрымліваюць, а і пераймаюць. Надежда Ивановна на сайте стала показывать красивые разнообразные помидоры. Их было такое количество, и загорелись. С тех пор я уже вожу один год, может, там 50 сортов. В этом году у меня всего лишь 101 сорт помидор. Под фінал унікальнай выставы наведвальнікам паабяцалі дэгустацыю. Наўрад ці ўцалее хоць адзін з 90 кілаграмаў выставачных экспанатаў. Па вопыту мінулых гадоў ахвотнікаў паспытаць рэдкія экзатычныя віды памідораў знаходзіцца нямала. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны Бешанковічы. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы.
У ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць, без ападкаў. Ветер паўднёва-ўсходні 5-10 метров у секунду. Температура паветра ноччу плюс 11-16, днём от 25 до 30 градусаў цяпла. У Віцебску таксама пераменная воблачнасць, ападкаў не прагназуецца. Температура паветра ўначы плюс 13-15, днём 25-27, вышэй за 0.